Доброго ранку. Усім салют. Ради вітати вас у нашому добраранку. Як вам моя цацка? Ого, гэта цацка? Я думав, що у тебе сапраўдны тросік. О, а можна яго пагладзіць? Калі ласка, толькі вельмі асцярожна, таму што гэту цацку я падрыхтавала, каб падарыць сваёй сяброўцы Машы. Я ўпэўнены, што цацка вельмі спадабаецца тваёй сяброўцы, таму што трусік выглядае быццам сапраўдны. Я вось гляджу на трусоў. У іх такія ж доўгія вушкі і пухнатенькія яны. Але на самой справе мы, зайчыкі, з імі не сваякі. Моя сяброўка Маша марыць завесці сапраўднага хатняга трусіка, але бацькі пакуль не дазваляюць. Хатняя жывёла – гэта не цацка, і таму трэба вельмі добра падумаць, ці хопіць сіл і часу на новага жыльца ў доме. А я ведаю, што ўсе даўгавушыкі валодаюць унікальнымі здольнасцямі. Пра сваіх знаёмых зайчыкаў я магу сказаць такое дакладна. А я магу сказаць, што ведаю пра сваіх знаёмых даўгавушыкаў, трусікаў. Напрыклад, ці ўсе вераць, што на зямлі існуе больш за 180 парод гэтых пухнацікаў. Ух ты! І кожная парода трошкі адрозніваецца ад іншых сваякоў. Усе прадстаўнікі сямейства трусоў умеюць паварочваць вушкі на 180 градусаў. 180 градусаў – гэта прыкладна вось так. Паварочваюць іх у адзін бок, а потым у другі. І такі паварот дазваляе дакладна вызначыць, адкуль даносіцца гук. Калі ў трусіка вушкі на самай макушцы, значыць, ён вельмі уважліва прыслухоўваецца. А калі ён прыціснуў свае вушкі да спінкі, значыць, чагосьці баіцца. І ў гэты момант быццам робіцца маленькім-маленькім. Правільна, не хоча, каб яго заўважылі. Вушы для ўсіх зайчыкаў і для трусоў выконваюць ролю кандыцыянера. Лічыце, што вушы – гэта сучасныя гаджэты. Може, у кожного трусика еще и кнопка есть, якая в ушками керує? Не, замест кнопки – голова. Я надаю знак в ушам, коли становится спякотно. Тады в уши начинают выдалять больше тепла, и тем самым весь трусик охолоджуется. А коли наоборот становится холодно, в ушки помогают заховать тепло. А еще у дикой природе трусы живут под землей. Яны рыюць тунэлі, злучаюць іх з тунэлямі іншых трусікаў. І да кожнага тунэля далучаюцца пакоі, дзе жывуць даўгавушыкі. Значыць, трусы добрыя архітэктары і будаўнікі? Можна сказаць і так. Усю сетку такіх нор называюць варонкай. А вы калі-небудзь чулі голас даўгавушыкаў? Я толькі ведаю голас сваіх сяброў Касі і Лесіка. А трусікі умеюць рохкаць быццам парсючкі. Калі яны ў цудоўным настроі, іх голас пачынае нагадваць голас хрушак. А калі трусікі не ў вельмі добрым настроі? Яны могуць і гудзець, і кудахтаць, і нават шыпець. Я прапаную ўсім зараз трошкі палепшыць свой настрой праглядам ранішняга мультфільма. Дзяўчынкі, а што вы плануеце рабіць увечары? Лесік, ты хочаш запрасіць нас на прагулку? І пачаставаць марожаным? Я хачу прапанаваць вам больш цікавае. Стаць балельшчыкамі. Ой, пабалець за каманду? Лесік, ты стаў спартсменам? Я сабраў зайчанят вынаходнікаў, і мы будзем гуляць у футбол. Гэта так здорава, і чаму ты раней пра гэта не сказаў? Мы з Дарынкай будзем самымі лепшымі балельшчыцамі. І яшчэ сябровак з сабой возьмем. Мы так гучна будзем пляскаць у далоні і крычаць назву тваёй каманды, што перамога ў матчы вам забяспечана. Мы яшчэ і крычалкі вывучым. Оля! Команда Лесіка чэмпіён! Дзякуй! А я думаў, што вы адмовіцеся прыйсці на стадыён. Гэта чаму? Як можна ад такога адмовіцца? Можа, у вас іншыя планы былі? Што ты? Лесік, можаш расказаць усім, што ў цябе самая лепшая каманда балельшчыкаў? Оле, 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 оле! Такая цудоўная крычалка! Цікава, а хто її придумав? І правда, такую крычалку-співалку повторають во всіх кутках землі. І спортсмени ведають, що у їх є моцна підтримка. А ведаєте, скільки років гэтай кричалці? Я лічу 100, а може навіть і більше. Але гучить вона вельми сучасно.
Так, вельми сучасно. Але першее упоминание крычалки з'явилось у испанской газете у 1982 годе. Так, дай подлечу, кольки годов тому? Это 41 год тому. И тогда упершиню почули оле-оле? Усё так и отбылось. После того, как футбольная команда Реал Сосьедад стала чемпионом, болельщики на стадионе почали спевать. У перекладе слова песни гучали так: «Мы лепшие, мы лепшие». И опошние слова повторались: «Ое, ое, ое». А потом «ое» стало «уле»? Это отбылось праз некалькі годов. Музыкант Гран Джоджо написал песню для чемпионату Бельгии по футболе, у якой были словы «Оле, оле, оле». Песню подхопили болельщики по усім свете и теперь спевают ее на каждом матче. Навод на некоторых хоккейных матчах так само можно почуть такую песню. Лесик, не хвалюся. Сегодня мы чудовно проспеваем эту песню кричалку. Дякую, девчонки. А кто памятает, как называется перепынок помеж футбольными таймами? Тайм-аут. Вось давайте сделаем невеликий тайм-аут и у нашем доброранку, как поглядеть мультфильм. А вы ведаете, что у мяч гуляли навод у старожитном Египте и Греции? Складано поверить, але это так. Есть легенда, что богиня Афродита подарила своему сыну мяч и сказала, что это самая лепшая цацка из усих, что иснуют. И у старожитности мяч выглядал так, как и зараз? И он так само был круглым, быцем увасоблял солнце, месяц и землю. Вядома, сучасных матэрыялаў не было, і для вырабу мяча карысталіся скуры ці поўсцю жывёл. Так многа стагоддзяў прайшло, але і да гэтай пары мяч – любімая цацка дзяцей. Таму што з ім можна гуляць у любым месцы і ў самыя розныя гульні. Толькі асцярожна, калі будзеце гуляць з ім у пакой, выбірайце гульні, дзе можна проста катаць яго па падлозе. А мне цікава, чаму футбольнае поле паласатае? Хіба яго спецыяльна фарбуюць? Покрытие поля может быть штучным или натуральным. Коли оно натуральное, значит, у весь час на им растет трава. Правильно, трава растет, и супрацовники уважливо сочить, каб она не перевышала 3,5 сантиметров. И тому траву регулярно косить. Вось у гэтый час и створают полоски. Спочатку специальной газонокосилкой косит траву у одним напрямку. А коли зробить одну полосу про все поле, починають косить у другим напрямку, и трава приминается по-іншому. Быцем причесывают траву у один бок и у другий. Правильно. Разом с освятлением и отрымливается добрый эффект. На поле вызначаются полоски. А на во что такое упрыгажение? На таким поле лепш сачыць за мячом. И у некоторых выпадках суддя больш докладно можа вызначыць, где был футболист и мяч, как призначить штрафный удар, ці увогуле выдаление с поля. Мне и самой захотелось погулять в футбол. Ха, треба собрать команду девчинок. Дарина, ты со мной? А чому б не? Можно поспробовать. Вы поколь поразважайте, а я пропоную всем поглядеть мультфильм. Час развітвацца. Мы жадаем усім цудоўнага дня. І паспейце сёння зрабіць больш, чым рабілі учора. І ў футбол пагуляйце. Ці пабудзьце балельшчыкамі. А яшчэ пачытайце, памалюйце і паспявайце. Галоўнае ўсё рабіць у добрым настроі. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды зранку у нашым дабраранку.